Традыцыйна гаспадар спартыўнага мерапрыемства «Брэст». Кубак Балтыкі – адзін з этапаў падрыхтоўкі да правядзення ў наступным годзе чэмпіяната Еўропы па акадэмічным веславанні, удзел у якім прымуць спартсмены да 23 гадоў. Весляры кубка неаднаразова станавіліся чэмпіёнамі, таму гэта своеасаблівая стартавая пляцоўка для пачынаючых спартсменаў. Тут іх каля 300. Колькасць удзельнікаў паказвае на прэстыж рэгаты. Мы боролись за эти соревнования, и нам почетно, что доверили провести сегодня Кубок Балтики. Вот это еще раз возможность доказать, что та инфраструктура, которая сегодня есть в городе Бресте, может и позволяет проводить соревнования на высоком организационном уровне. Беларусь, Польша, Литва, Латвия, Эстония, Дания, Германия, Норвегия, Швеция, Финляндия и Россия. Зборныя гэтых краін прыехалі ў Брэст для змаганняў. Выяўляць мацнейшага будуць на двух алімпійскіх дыстанцыях – 500 метров и 2 километра. На старт выйдуць адзінкавыя экіпажы, двойкі, чацвёркі ў классе парных и ворных лодок. Именно молодежь, именно эта регата, Балтийские игры, и есть наше будущее. Это юниоры следующего года, которые волнуются, которые хотят первый раз соревноваться. Это будет первое их большое международное соревнование. И мы очень рады, что это соревнование проводится у вас, рядом с Литвой. Я сама и выдвинула Брест, чтобы именно Брест имела это соревнование, и именно вот здесь оно происходило. Ничего не хватает, все отлично, и, наверное, лучше уже и не может быть, особенно для юниоров. Таксама гасцей кубка чакаў парад сцягаў рэгаты. Удзельнікі праехаліся са сцягам сваёй краіны разам з байкерамі. Яны ўпэўнены, такі пачатак задасць рытм спаборніцтву. Анастасія Цукун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».